что здарылася з Анжелікай Мельнікавай. У нас это все такія нетфліксаўскія літаратурныя вельмі моцныя сюжэты. Гэта ж і паказчык таго, што моцныя людзі нараджаюць моцныя сюжэты. Побач чалавек нейкі стаіць побач яшчэ, так? Мы край можам бачыць этого сонца. Мы можам бачыць толькі кавалак гэтай нацыянальнай ідэі. Ну як я тут з медалямі еду ад аб'яднанага пераходнага кабінета павінен без білета ў метро праходзіць, так? Что за побрыкушки туда? За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами у студыі Зміцер Лукашук. А шукаць і прамаўляць гэтую нацыянальную ідэю мы сёння будзем з маім калегам, журналістам, але тут я уже яму не калега, тому что таких рэгалій не маю, а ён у нас яшчэ і магістр палітычных навук Алесь Залевскі. Прывітанне, Алесь. Так, прывітанне, Зміцер. Дзякуй за запрашэнне. Вельмі хвалюючы для мяне момант, бо что тут хвалюючага? Звычайная справа, пастаянна беларусы нешта шукаюць, нешта там уліўшыеся формы запаўняюць. Вось. І уласна я хацеў, таму я і хвалююся, што тут можна сказаць болей за вось тое, што ты толькі што працытаваў кавалак з адвечнага шляху так, Абдзіраловіча. На мою думку, нацыянальная ідэя, вось такі згустак яе там апісаны і тыя мноства інтэрпрэтацыяў, которые дагэтуль навукоўцы, якія даследуюць, я раю вельмі нашым таксама слухачам гэта зрабіць. Гэта тэкст на некалькі старонак, але фактычна вось там можна знайсці ўсё. Так. Але, Алесь, ўсё ж такі, наколькі... Я разумею, што гэта згустак, гэта класіка, можна сказаць, пошукаў ці фармулявання нацыянальнай ідэі, але часта ляціць. Час не нязменны, уже нават не беручы да ўвагі такія сцвярджэнні, што, маўляў, няўжо вы хочаце, чтобы усе адным там строем под адной нацыянальнай ідэяй ішлі, што магчыма у кожнага яна свая, але нават калі гэта не ўлічваць, а казаць пра хуткаплыннасць часу, змену і гэтак далей, можа часта мінуў, трэба нейкія новыя ліючыеся формы. Напэўна, фарматы, формы нейкія новыя з'яўляюцца, бо час іх прыносіць, намятае, так, вецер часу намятае на нашыя землі, штосьці разбураецца, так, формы ранейшыя, так, але сутнасць, я думаю, все-таки застаецца тая ж. Беларусы, это і частка нацыянальнай ідэі, я лічу, беларусаў, гэта увесь час пошук гэтага балансу, можа, калі не формы, то прынамсі балансу. І тут... Балансу у якім сэнсе? Як балансаваць паміж усходам і захадам, паміж еўрапейскай і азіяцкай культуры, паміж, я не ведаю, там нейкай вызначанасцю нацыянальнай і нашай невызначанасцю, а хто ты такі? Да я тутэйшы. Ведаеш, вось ты кажаш пра захад-усход, а мне здаецца, што акурат цяперашні час, ён трошкі гэты падзел растварыў прынамсі і адклаў, ён не актуальны паміж захадам і усходам. Я все-таки цяпер, мне здаецца, цікава твоя рэфлексія, што цяпер больш не такія блокі захад-усход, а все-таки цяпер увесь свет шукае для сябе нейкі новы баланс, так, планета і краіны, і адпаведна яны глядзяць ва ўсе бакі, так, для пошуку этого баланса. Калі паглядзець на Беларусь, на карту, так, то мы і выглядаем як такая невялікая шестеронка ў цэнтры Еўропы, але вакол, але якая, калі вот так уявіць, што яна пачынае круціцца, яна запускае механізм не толькі ва ўсім рэгіёне, але ва ўсім кантыненце. І адпаведна, я бы, не хочацца, это параўнанне не самае, можа, маляўнічае, што мы такая шестеронка, так, але вось ад нас, вот ад этой маленькай дэталі, мне здаецца, вельмі шмат што залежыць і не толькі ў рэгіёне, а на кантыненце, і таму таму ёсць баланс на кантыненце, у рэгіёне, ёсць балансы ў Беларусі і наадварот, калі мы знойдзем баланс з нашымі суседзямі,
усімі нашымі суседзямі, навучымся адстойваць пры гэтым свае межы. Вось для гэтага нам патрэбна нацыянальная ідэя, каб мы разумелі, чаму гэта наша зямля, чаму мы тут і чаму нашыя продкі тут былі, і вось, і каб нам знайсці гэты баланс з суседзямі, адстойваць свае межы. Бачыце, нават той факт, што вось з Літвой у нас цяпер так, і з усімі фактычна суседзямі апроч Расіі на афіцыйным узроўні у нас эскалацыя, то не эскалацыя, але цёркі сталыя. Вось, ну, гэта таксама своеасабліва, да, это вось такім чынам, так, праз, ну, такі дыктатарскі, так, у дадзеным выпадку фармат беларускі, які нават не меркаванне народа не выяўляе, але гэта таксама адстойванне межаў Беларусі, да, вот на такім афіцыйным узроўні, як ёсць. Іншая справа, да, што, напрыклад, з усходам у нас зусім няма адстойвання межы, у нас мяжы няма з усходам, да, і вось, ну, я думаю, што калі казаць пра ўжо так трохі ў бок, да, калі пра нейкі нацыятворчы працэс, то, канешне, я лічу такой кропкай, вось мы кажам, 20-й год паказаў, што нацыя ёсць, што яна вот в працэсе актыўным, але кропкай у гэтым працэсе, канешне, гэта будзе адстойванне мяжы з усходняга боку, пакуль што ў нас там поўны правал, ну і мы церпімся ад гэтага цяпер. Мы до гэта моманта яшчэ вернемся, але давай пакуль вот я просто хочу разобраться. Не хвалюйся, сёрбай гарбатку спокойно. Мы ж тут с тобой собраліся не выступить по тэлебачанню, ну, вот, а поразважаць. Да. Слухай, але ўсё ж таки, глядзі, вот прыгожа так ты распісаў зараз шестеронка, ад руху якой залежаць, можа быть, ввогуле працэсы ва ўсёй там Европе, калі не кантыненце і гэтак далей. А як так сталася, што гэтая шестеронка ніяк не можа вызначыцца з тым, з якога сплаву яна састаіць, са сваёй ідэнтычнасцю? Ну вось, таму што так, таму што шмат з усіх бакоў на нас уплываюць іншыя культуры. І нават паглядзець на нашых суседзяў, там умоўна у Літвы ёсць мора і бераг, так, то бок вот у іх ёсць такое разуменне, вот мы, а вось там, дзе дзесьці вот там іншы свет, так, у Польшчы таксама, там уже у Расіі, ва Ўкраіне, а у Беларусі няма як бы мора, няма такога відавочнага аддзялення нас ад іншага свету, скажем так. Ну вот, і это такой самы просты, канешне, прыклад, так, цвічыннік, які паўплываў вот на тое, што ну, адразу можна, конечно. Тут, конечно, я слухаю цябе спачатку, і такая, ведаеш, песня з Крамбамбулі, якую яшчэ выконваў пакойны Александр Кулінковіч. Кулінковіч, да, а мора няма, акіяну няма, і гэтак далей. Так. Але у Венгрыі таксама няма. Але з ідэнтычнасцю как бы ўсё нормально ў іх. Ну, там... І ў Чэхіі нема. Да, бо мы ж глыбей не глядзім, так? Это я вот так вот просто навскидку па вярхах спачатку, да? Ну, а калі, канешне, паглядзець глыбей, то і адсюль мой падыход да нацыянальнай ідэі, якая павінна быць у Беларусі, ўсё-такі глядзець на найлепшы перыяд росквіту нашай зямлі і глядзець, як это ў іх атрымлівалася. І калі мы паглядзім на перыяд ВКЛ, у іх гэта атрымлівалася дзякуючы 8-мінутай талерантнасці, палітыкі талерантнасці, і яна і нават калі паглядзець той росквіт далей шчаслівы БССР, так, 20-й, там, 27-й беларусізацыя, так, калі у нас універсітэце было так на 4 мовах навучанне, вось, і, ну, вось, такі падыход мультыкультурны, талерантны, так, як еўрапейскім звязе, ён тэсціўся і праходзіў удала тэсты гістарычныя на нашай зямлі, і гэта вось, і калі мы не можам знайсці для нас усіх адну нейкую такую татальную ідэнтычнасць у Беларусі, ну то вот можа быць сапраўды гэта наш варыянт, што гэтых ідэнтычнасцяў унутры Беларусі можа быць много, да, ці некалькі. Галоўнае, вось, каб все ўсведамлялі менавіта наша месцапалажэнне, так, і вось гэтую адказнасць в пошуках этого баланса. Мы не можам быць ані моцна прарасійскімі, а мы не моцна прапольскімі, умоўна кажучы, так. Ну, для таго, каб баланс быў ва ўсім гэтым нашым рэгіёне, ну і на памежы, няхай гэта будзе ўжо калі ўсход, захад. Вось, і, ну, вот, да, я лепшага не знаходжу, і я не веру ў тое, што атрымаецца ўсіх беларусаў падсадзіць на беларускую мову, і нават не ну, в сэнсе ведаць так, але што у нас будзе
монамоўнае, напэўна, непапулярнае цяпер меркаванне выкажу. Я пакуль гэтага і не бачу ў бліжэйшай перспектывы, болей табе скажу, Зміцер. Мне здаецца, вось мне было цалкам комфортна жыць у той Беларусі 2014-2021, так назовем это, 2000 от вот этой макеевской перыяд лібералізацыі. Я нават лічу, што гэта быў самы, што шчаслівей і лепш беларусы не жылі ніколі. Вот. Чым гэтыя 6-7 год. І мы пабачылі, колькі за гэтыя 6-7 год нам удалося зрабіць журналістам, незалежнаму грамадству, арганізацыям, беларусам. Так? Паралельна дзяржавы, бо акурат гэты перыяд дзяржава моцна не перашкаджала. І вось мы таксама пратэсцілі, мы паглядзелі, што з гэтага атрымалася. І мы паглядзелі, і атрымалася наступная карціна, што сапраўды беларуская мова была вельмі моднай, вельмі крутой, і все на ёй хацелі там размаўляць і гэтак далей, культура расцвітала там і квітнела, вось, але і расійская мова таксама ўжывалася побач, так, таму вось, это самы, я бы вот глядзеў бы, складаючы нашу, вось, як нам бы жыць далей, да, нацыянальную ідэю, вось на такія ўдалыя прыклады, в прынцыпе, з гісторыі, калі ў нас нешта атрымлівалася. Я тут не хочу перабольшваць, так, ролі вось этого перыяда 6-гадовай лібералізацыі ў Беларусі до 2020 года, в сэнсе, што мы разумеем, што это все было под колпаком, што это все было под контролем, так, што все роўна былі нейкія там чырвоныя сцяжкі і гэтак далей для таго ж самага незалежнага грамадства. Вось, але тады вот з'явілася такая надзея у мяне, прынамсі, нейкі час там з'явілася надзея, а раптам все-таки той сценар, к которому все ишло, который прадказваў Бжезінскі, так, у сваёй этой кнізе «Дошка», что рано ці позна Россия нападзе на Украину, и Украина адаб'ецца, и тады вот Россия как бы пасля этой паразы уже не ачомаецца. Я все-таки спадзяваўся, что неката рассасецца наша гісторыя з Лукашэнкам і з ягонай саюзнай дзяржавай, з Пуціным, агрэсіўным. Я думаю, можа, там неяк сам сваім ходам сыдзе і нейкі там пераемнік, можа, Віктор ці што, уже трошачкі мягчэй, і неяк мы выскачым з гэтай пагрозы вайны. Вось не атрымалася, да, нам выскачыць, как бы не до конца нам атрымалася выскачыць з гэтай пагрозы вайны. Вось, але в прынцыпе, я бы вот арыентаваўся на гэты перыяд і глядзеў, як тады себе беларусы паводзілі ў такой больш-менш, не дэмакратычнай, конечно, дзяржавы, але калі была больш-меншая свабода, большая, чым у Савецкім Саюзе, напрыклад, да. Але ж я думаю, што ты добра разумееш, магістр паліталагічных навук, што вось гэты перыяд замягчэння ці лепшы перыяд у гісторыі беларускасці, ён быў у тым ліку, дзякуючы, па-першае, пакутам украінскага народа. З 14 по 20 ты назваў 14 пачатак вайны, і дзякуючы страху Лукашэнкі з-за гэтага вось напада Расіі на Украіну. І грамадства таксама, не то што можа страху ў нейкім сэнсе, але таксама грамадства атрымала пэўны такі тон, не прывіўку, але такі сігнал, што все сур'ёзна можа быць. Плюс, да, тут абсалютна згодны, але украінцы таксама далі прыклад для беларусаў і ў адстойванні сваёй дзяржавы, і ў адстойванні сваіх поглядаў, так, Майдан, это ж все ж было адначасова. Таму, так, безумоўна, Украіна тут, яна і Польша, Украіна, бачыць, і гэта таксама добра, калі мы глядзім навокал вось, да, нашай шесцяронкі і шукаем там прыклады ўдалыя для сябе. Так, тое, што нам патрэбна той ці іншы час, это плюс нашага палажэння, бо по вялікаму рахунку мы можам сябраваць, так, цяпер это не атрымліваецца на ўзроўні дзяржавы, але народы, уяві, якія розныя народы нас акружаюць. Абсалютна радыкальна іншыя там заходнія прадстаўнікі, так, такой класічнай каталіцкай, это Польшча, балтскія вельмі цікавыя народы з поўначы, так, вельмі натхняльны народ, так, з натхняльнай гісторыяй, украінцы, і вельмі складаны, так, вельмі складаны, так, гісторыя з усходам, але неймаверна, таксама глыбокая гісторыя, неймаверна шырокая і у якой лёгка утануць, так, нават. І
Вось мы можем таксама глядзець так і ну гэта таксама яно пацвярджае мою так что мы шукалі такім чынам баланс бачыш мы бралі прыклад адтуль што вось цяпер такая пагроза то нам трэба згуртавацца да этой вышыванкі апрануць. Але давай вот трошечку вернемся ўсё ж таки да Вялікага княства літоўскага якую ты узгадаў як прыклад тэрыторыі у якой там адбываліся розныя падзеі якая займала там фармаванне там і ввогуле там все прекраснае некаторыя лічаць залатым векам беларускай нацыі дзяржавы там ці яшчэ пытанне гэта пытанне Цівонская вайна пакінула нацыю вот тую вот да вот у любым выпадку ці мог Акудовіч не згодны з тым каб мы там зрабілі з гэтага перыяду нейкі залаты век беларускай дзяржаўнасці з іншага боку вот глядзі ну вот на той тэрыторыі знаходзіліся розныя народы гэта і тыя народы якія потым сталі краінамі Балтыі гэта і польскія тыя якія сталі потым Рэччу Паспалітай і дзесьці часткова Украіна яны потым калі пайшлі працэсы далей как-то вот з ідэнтычнасцю і фармаваннем у іх усё нармальна склалася с адной тэрыторыі выйшлі с аднога вот гэтага дзяржаўнага ўтварэння Вялікае княства літоўскае а беларусы не беларусы вот ім вот нешта вот усё не складаецца ўсё не дзякуй Богу усё вот как бы там ім перашкаджае а можа это не наш шлях можа вот гэтае пытанне нацыя будаўніцтва нейкае там усведамленне ідэнтычнасці самаідэнтыфікацыі ну не тое что как бы нам по менталітэту не падыходзіць абсолютно у мне падобныя я таму вось як бы і таму і абсолютно нават амаль што згодны ва ўсім з табой імаверна гэта сапраўды это вот не наш шлях але дакладна ў чым наш шлях у нашай сітуацыі і цяпер і я думаю што быў ВКЛ гэта мы павінны вось это все розныя народы розныя з рознымі інтарэсамі іх разумець мы павінны так бо для таго каб сябраваць каб неяк жыць побач нам трэба адзін аднаго разумець і нам атрымліваецца трэба быць вельмі рознымі хаця бы для таго быць умець вельмі рознымі і прымаць розныя пункты гледжання розныя перспектывы на жыццё таму што вот мы знаходзімся сярод такога суквецця так як бы гістарычна яно ўжо такое укаранелы так это рэгіён але ну суквецце розных інтарэсаў розных раён а тут ну я думаю что конечно это вот то что у нас это велізарная мяжа з Расіяй это ж тое ж самае тыя ж праблемы былі ў таго ж ВКЛ і Гусоўскі калі ездзіў так эту песню про зубра пісаў менавіта ад таго што вось ну мы тыя хто стаім на той усходняй браме заходняга свету заходняй цывілізацыі і ад гэтага нікуды не падзецца так вось толькі пытанне ці эту браму нам адчыненай зачыненай трымаць так і ці магчыма нам адчыненай браму трымаць вот з Расіяй в прынцыпе так ну бліжэйшыя гады напэўна недакладна так можа толькі калі дзесяцігоддзя ці нам варта размаўляць пра штосьці больш чым за дзесяцігоддзі у любым выпадку наш шлях это дакладна разумець нашых суседзяў ну і ну таму што збольшага пакуль што калі вось у нас няма этого зерня про который ты кажаш да который бы вось так нейка но прарасло і так все захапіла все адной ведаеш як пшаніца на адного колеру да ці там як бульба вот ну пасадзіў фіолетовую да там ці ружовую бульбу вось она вся вось у нас этого відаць аднаго зерня не было ці яго просто выкрачвалі кажу вот это вот мне цікава твоё меркаванне чаму у нас няма чаму у гэтых народаў побач ёсць з'явілася ці выкарыштавалі заявлялі яны все ключавым все-таки было я не гісторык да я думаю ключ але мне такое інтуітыўна все-таки ключавым было для нашага народа это 17-18 стагоддзя вайна з Расіяй паўночная вайна лівонская вайна так калі там да паловы насельніцтва я думаю тады штосьці такое здарылася жахлівае на нашай зямлі ну да палову насельніцтва так что вось рабіла ўжо ўплыў на тое каб фармаваўся такі ну не новы народ але вось пасля гэтай траўмы
так тых падзеяў вось ужо беларусы з'явіліся і магчыма гэтая траўма і вось ну вот такое дзіцё з'явілася да да там Дунін Марцінкевич так это ўжо 19 стагоддзя першая дэкада ну вось так яно пайшло ну не пайшло інакш ну вось так яно пайшло Адам Міцкевіч ну як бы не стаў Дунінам Марцінкевічем вот в этом прычына напэўна так калі вось так вот ну таму што польская культура была у той момант польская дзяржава была мацнейшая польскія землі так то бок умоўна кажучы вот это як это сказаць патрэба выжыць і выжывання яно как бы стало дамінуючым у фармаванні нейкай нацыянальнай свядомасці так у крызісныя часы у нас ідэя выжыць Таму што вось мы шестеронка, а калі весь механізм да, як бы трашчыць, так ідзе па швам, вось, а мы невялікая шестеронка, то наша задача выжыць. Ну і цяпер это наша вся нацыянальная ідэалогія і дыяспоры, і беларусаў внутры краіны, і Лукашэнкі, і ва ўсіх одна ідэалогія. Таму што вот в этом плане вот у нас это все и об'ядновая Беларусь, так, і Лукашэнку, і нас з табой, тому што у нас цяпер аднолькавыя патрэбы это выжыць і захавацца, да. Але ж ўсё ж таки мы хочам выжыць дзеля нейкай мэты, а гэта адрознівае ад проста выжывання. Ці проста выжывання гэта і ёсць асноўная мэта вось гэтага этнаса. Вот такое крутое пытанне ты задаў, канешне. Я лічу, магчыма так, давай да этого вернемся, яго трошки адкладзем. Окей, ці сам працэс у крызіснае, я падкрэслю, што ў крызіснае это дакладна у нас выжыванне ёсць. У нас не абарона, вось бачыш, в украінцаў абарона, абараніцца, так? А мы нават не думаем пра абарону, мы думаем, што окей, калі нас захопяць, ці ўжо захапілі, так? То нам галоўнае выжыць, так? Мы нават і не думаем пра абарону, так? А мы пра абарону думаем іншымі катэгорыямі, кшталту захаваць культуру, перадаць там культуру дзецям, так? Это вось, магчыма, наша некая такая абарона. А чаму у нас няма у беларусаў больш-менш агульнага ўяўлення пра тое, дзеля чаго нам выжываць? Гэта таксама, на жаль, аб'ектыўныя вот просто фактары сказаць, і яно так ёсць. Это тое, што над нацыянальнай ідэалогіяй беларусы так ніколі не папрацавалі на дзяржаўным узроўні, вось і ўсё. А што такое нацыянальная ідэалогія, як яна мне бачыцца? Нацыянальная ідэалогія гэта штосьці, вось калі мы уявім Беларусь і вот людзі ў Беларусі, вот яны ходзяць, жывуць, а ідэалогія нацыянальная это штосьці кшталту соніка якой свеціць, да, і ці некая лампа, так, ці, ну, нешта вось над намі, вот пра што Абдзіраловіч, так, пісаў, вот над, і што там? І вот мы туды глядзім і бачым там схавутыя сторонкі гісторыі нашай, нашых герояў. Мы бачым там, як мы перамагаем шведаў на алімпійскіх гульняў, так? Мы бачым там, як Батэ там забівае Ювентусу, так? Мы бачым, мы туды глядзім дзеля таго, каб зразумець, а чаго ж і навошта это все, так? Таму што мы там бачым удалыя гісторыі, которые нам падабаюцца. І мы хочам, каб так было. Мы сябе ідэнтыфікуем з гэтымі людзьмі, которые там першай ракеткай свету стала Сабаленко, так? Мы ідэнтыфікуем сябе з героямі Васіля Быкова, который апісаў таксама у вялікай ступені нашу нацыянальную ідэалогію, канешне, у сваіх кнігах. І мы, калі мы просто нечым займаемся, жывем сваімі справамі, то мы нават і головы не падымаем, да. А калі нейкая пагроза надвісае нада мной, як над групай, ці нейкія пытанні паўстаюць нада мной, як прадстаўніка нейкай групы, нам трэба разумець, у чалавеку хочацца паглядзець, а як можа быць інакш, так, ці што? Так бок фактычна нацыянальная ідэалогія гэта такі збор добрых практык, добрых паспяховых практык, кейсаў цікавых, так, которые хочацца паўтараць, которые хочацца быць, которым мы ганарымся, што мы паслядоўнікі, нам падабаецца быць паслядоўнікамі, нам падабаецца быць датычным да чагосьці крутога, так? І вось нацыянальная ідэалогія это вось некая такая лампа і соніка, которая свеціць, которая, калі табе кепска, ты можаш туды паглядзець і
вот, паглядзець, а як там, не знаю, іншыя беларусы, іншыя мае саплеменнікі, людзі, которые жылі на этой зямлі, як яны дасягалі пры гэтым іншага жыцця, там, умоўна кажучы, і гэтак далей. Вось, і цяпер, што праўда, так, але гэтага святла, яно, ну, мэтанакіравана, скажем так, яно ніколі не фармавалася, так, у нас не было сваёй незалежнай беларускай палітыкі, вот. У нас у этого, ну, самастойнай палітыкі, культурнай, тым, ну, і, адпаведна, ідэалагічнай. І мы не напаўнялі гэты збан, так, мы не напаўнялі гэтае сонца яскравымі момантамі. Іначай мы яго напаўнялі, мы журналісты, грамадства, так, мы яго напаўняем, ну, але оно не можа параўнацца з тымі народамі, которые маюць сваю дзяржаву і самастойную культурную палітыку. І штосьці нам атрымалася нават праз гэтую дзяржаву сённяшнюю, так, лукашэнкаўскую туды наліць. Ну, але гэтага, ну, недастаткова, і цяпер мы хутчэй там не сонца, так, а хутчэй цяпер беларусы мусяць глядзець на месяц, так, на поўню, на адбітак сонца, праз дыяспару, праз то, што адбываецца ў Беларусі, нейкія сэнсы там нараджаюцца, мы тут спрабуем за мяжой неяк это інтэрпрэтаваць, прызямляць неяк, да, на будучыню, вось, і такім чынам, але ўсё роўна это толькі адбітак сонца, так, гэта не тое, што ідзе наўпрост святло. Для этого трэба было б нам всем разам просто ў Беларусі быць і жыць, працаваць звычайна, як мы это і маглі рабіць, і павінны былі рабіць, і, ну, і беларусы ведалі больш, чым ім варта ганарыцца, так, і, ну, для шараговага чалавека тут і ёсць хіба што нацыянальная ідэалогія. Тое, што выклікаў яго гонар, яму гонар быць там паслядоўнікам Астрожскага, так, там, што вот мы, аказваецца, такія волаты. Вось, і таму я не ўпэўнены, што таму я ўпэўнены ў тым, вяртаючыся да твайго пытання, ці не ёсць нашай тады і ідэя асноўнай, вось гэты сам працэс пошуку. Так, гэты працэс пошуку, ён ёсць частка, таму што вакол увесь час все змяняецца, так, вакол нашай этой шестерёнкі змяняюцца, і таму яна будзе змяняцца, але у нас яшчэ каласальны патэнцыял, так, і незапоўненыя вось гэтыя формы сэнсамі і рознымі гісторыямі, так, кейсамі, намі ўсімі, яны проста не запоўнены, но ёсць, но памірае, но не патрапляе туды, вось, і калі гэта запоўніць, мы паглядзелі б тады, да, на што наш народ здольны, таму што пакуль это все вельмі тэарэтычна, што пакуль што все-таки наш народ это все робіць, спрабуе, але пад велізарным прыгнётам, да, як бы з іншага боку это не кепска в плане, ну, калі шукаць пазітывы, да, як на тренировках часто для того, каб у тебе рука там, напрыклад, моцна згіналася, так, ці там расцянутая была, там можна просто вот так вот я пакласці на стол і спрабаваць уціснуць стол. Ты не уціснеш, да, але пасля, калі адціснеш, ты тебе разумееш, што рука накачалася. Вось. Ну вот хіба што это можа быць наша ідэалогія у такія часы, што у часы выжывання ўсё роўна качаць это цягліцы беларускай ідэі, так, дакідваць туды новага вугля, так, каб яно гарэла, давала цяпло, грэла, так, і, ну, і тут медыі, канешне, літаратура, да, вот это все мастацтвы, яны маюць каласальны, ну, і самі ўчынкі грамадства, так, таксама, так, ну, і ў гэтым плане, бачыш, за тое, чым нам атрымліваецца маналіт, вось, што ні па мове, там, ні па культуры, не па геапалітычным поглядам нам на ўсход глядзець і на захад, там, ці быць нейтральнымі, ці ў еўразвяз, так. У гэтым сэнсе, вось, у нас жа атрымаўся маналіт, так, тое, што все разумеюць, што трэба выжываць, все ў Беларусі, многія, ну, бальшыня разумее, што лепш тут не вытыркаць галаву, вось. Ну, давай, не знаю нават ці радавацца, што такі маналіт знайшоўся у беларускім грамадстве, маналіт выжывання. Могілкі, да? Да. Слухай, вот мне цікава, я не адзін раз разважаў са сваімі героямі на тэму, выбачай за тавталогію, герояў з нашай гісторыі, але агульная сэнс размовы нашай неяк мне падштурхнуў на іншыя думкі. Вот глядзі, я заўсёды казаў, вот чаму так склалася, што у беларусаў такі маленькі пантэон герояў. Калі выйсці на вуліцу, спытацца ў беларусаў, назавіце нашых герояў, вот менавіта герояў з гісторыі, ну, безумоўна, адразу назавуць Кастуся Каліноўскага, падумаўшы, і то не ўсе назавуць Касцюшку,
потым хто-то яшчэ больш падумаўшы назаве Астрожскага, можа Вітаўта, ну трэба паглядзець і ўсё. І ўсё, і там мы тады пачыналі разважаць пра тое, што у нас адабралі нашу гісторыю, увогуле там мы нацыя гуманітарыяў, а не ваяроў, там пачыналіся развазіць тыя соплі па стале на тое, што мы такія вот бедныя нешчасныя, не сталася ў нас герояў. Зараз я думаю, а можа мы адмыслова, вот і сыходзячы з прынцыпа выжыць, адмаўляліся і свядома забывалі самі сваіх герояў, таму што там вот гэты прыйдзе і даведаецца, што у нас-то тут оказывается герояў столькі было, которые падоршай-то маглі, і тады скажуць, ах, так вы тут гераічная нацыя, надо вас пад корень. А цяпер бацькі у Беларусі перад школай, як адпраўляюць дзяцей, ты хоць там не ўздумай сказаць, што там той герой там ці штосьці, напрыклад, да? Это, ну, увесь час адбываецца. Увесь час. То бок мы, атрымліваецца, дзеля вот гэтага прынцыпа самазахавання і выжывання і адмаўляемся ад сваіх герояў, ад сваёй гісторыі, ад сваёй мовы у тым ліку. Так, ну вось, каб хаця бы нам, кажу, ну вот этих 6 годзікаў было малавата, да, 20-го года, каб хаця бы 10 годзікаў, так, там 15, можа, так, умоўна кажучы, пажыць нам больш-менш, то, кажу, мы б і напоўнілі б міфамі і ідэю і героямі, да, яно б все пайшло. Але і разам з тым Роман Бандарэнка, так, для многіх герой, так, Вітольд Ашурак, герой. Наколькі яны героі для шырокай колькасці, шырокіх масаў, выбачайце за такое слово, беларусаў? Як толькі вось эта гісторыя з 20-го года будзе пастаўлена кропка, і калі гэта будзе кропка, я веру ў гэта, што будзе нейкая кропка пастаўлена пазітыўная, то я думаю, что все это вернется, и хутка мы будем ведаць про гэтых герояў. Ну, у 20-м годзе это была массовая гісторыя. У 20-м годзе, ну, там Владимира Мацкевича, там колькі там, ну, там філосафа там быў, так, ён медыйная асоба, але пасля я бачу, як на Владимира Мацкевича просто вот у двары сотні людзей прыходзілі, так. Ну, і Роман Бандарэнка, і візуальна гэтая памяць ёсць і захоўваецца. Ну, гэта вось цяпер, конечно, вялікай ступені вось это, каб это артефакты былі, это вот ад дыяспоры залежыць. Я так, ты тут маеш рацыю, што мы самі іх прыцішаем, этых герояў, але вось скажу, это тая ж самая прычына, што ну, што мы не можам так, што мы не маем самастойнага перыяда развіцця і каб вот падняць смела свой штандар, так, вот один, ну, у пэўным сэнсе ж і Ціханаўская гераіня таксама, і это натхняльная гісторыя, і я думаю, што у гісторыі яно павінна так і застацца, яно і будзе, это наша славутая такая гісторыя, вот як у палякаў там часоў салідарнасці, у нас мноства такіх кейсаў. Вы нават зверні ўвагу, бо з чым нам тут як параўноўваць, да, без параўнання як абысціся. Побач з намі вялікі народ расейскі, так, абшырны, каласальныя тэрыторыі, і там ж таксама ёсць дэмакратычныя нейкія сілы, так. І зверні ўвагу, якія гісторыі адбываюцца вакол дэмакратычных сілаў апазіцыі расейскай і грамадства і дэмакратычных сілаў беларускага. Там гэта скандалы, звязаныя з хто каму там падножку падставіў, бананавую шкурку падкінуў ці нават заказаў. Вось. А ў нас это ўсе гісторыі, звязаныя з драматургіяй адносінаў Святланы Ціханаўскай, Сергея Ціханаўскай, да? А што ж за Санта-Барбара, што здарылася з Анжалікай Мельнікавай? У нас это все такія, ну, нетфліксаўскія, літаратурныя, вельмі моцныя сюжэты. А гэта ж і паказчык таго, што моцныя людзі нараджаюць моцныя сюжэты. І таму я нават гляджу па Ютубу, па медыям, што, ну, здавалася б, ну, так, у глобальным сэнсе, так, тотальна, ну, так, ніякіх зменаў у Беларусі не адбываецца, так, як мы, як журналісты, адсочваем там, да, кожны дзень там нейкія падзеі, все, а глобальных нейкіх зменаў не адбываецца. Але цікавасць каласальная.
з боку, ну не то што каласальная, але вялікая, улічваючы забароны, так, экстрэмісцкіх і крымінальныя это все справы звязаныя з беларускімі медыямі, все роўна вынікі мы маем, я думаю, добрыя адносна вось сітуацыю, у якой мы знаходзімся, таму што гэтыя гісторыі цікавыя людзям, беларусам цікавыя, нават часцяком кажу цікава там не там што Ціхановская сказала там, але там ну а як яны вот з Калеснікавай будуць, да? То бок такія мастацкія глыбокія цікавыя сюжэты, так, якія прыкоўваюць увагу нават не гледзячы на тое, ну што так кладучы раку на сэрца і ў Беларусі нічого не адбываецца, ну і там уплыў Ціхановскай і ўсіх дымцілаў вельмі абмежаваны, хутчэй сімвалічны, да? Але вось нават гэтага сімвалізма, вось гэтых моцных сюжэтаў, гэтага хапае, каб вось падтрымліваць гэты агмень цікавасці да беларушчыны, да Беларусі, да будучыні Беларусі, да, каб не ў дэпрэсію не впадаць і гэтак далей. І людзі это глядзяць з Беларусі, у тым ліку, не гледзячы на пагрозы пераследу. Вось, таму што моцныя людзі нараджаюць моцныя сюжэты. Вось, і фактычна мы тут, ну, 300 спартанцаў, которые вот вышлі з гэтага 20-го года, і, ну, мы, не хочу там про сябе казаць, да, але многія вось нашыя героі, нават тыя, которые цяпер не жывыя, так як Роман Бондаренко, гэтыя героі працягваюць вось трымаць гэты агмень, так, падсвечваць гэтае сонейка, да, для беларусаў. Слухай, вот цікавы момант про тое, што ўсё ж таки сваё беларусам у пэўны момант, ну, высвятляецца, што важна і цікава. Як мы лічылі, што, ну, ўсё беларускае для беларусаў гэта вот как бы абсалютна как бы міма праходзіць, а ўзгаданы 20-й год, дваровыя сустрэчы, калі яны, беларусы, збіраліся, слухалі гісторыкаў і такі: вау, так мы ж, оказывается, вон под Оршай-то гэтым могли у карак настучать, а не только во у лаптях тут где-то там ходили по своих полесских болотах. О, философия по-белоруску, ничего не понятно, но очень интересно, Лупі Мацкевич, и гэтак далей. Але вот гэтая цікавасць, якая была заўважная, як пра якую тады падчас наших размоваў, запісаў і разваг пра нацыянальную ідэю усе мои гости казалі: змены незваротныя, пасту ў цюбік назад не запхнеш. Вы зараз прайшло з 20-го года 5 гадоў, 6-й пайшоў. Як бачна, запхнеш ці не запхнеш? Я думаю, что пакуль што не запхнеш. Вось, але гэта можа быць зменена, калі мы не атрымаем наступную траўму. Вось, тут, ведаеш, як украінцам цяпер на фронте, я акурат вот з эфіра, я акурат быў з украінскімі журналістамі, і яны кажуць, нам цяпер сапраўды патрэбны тактычны перапынак. Вось. І нам таксама патрэбны такі тактычны перапынак. Нават ужо гэтай рэпрэсіі, так, яны нам дакучаюць, але мне здаецца, это дакладна не той чыннік, не той інструмент, які можа вось эту пасту загнаць назад в цюбік, так, гэта вайна, вот. Гэта вайна, і, ну, што я так баюся, мне не хочется в это верыць, але вось гэты страх, што Европа не то, што нам кіне, але Европе будзе прасцей адгарадзіцца, так, што яна і робіць зрэшты цяпер. Вось у нейкі крызісны момант, у нейкі форс-мажорны момант. Вось ён наперадзе, ён нас чакае. Вось нейкі крызісны такі момант. І нам было б добра ўсім цяпер, вот кажу, просто вот рыхтавацца маральна. Мы не ведаем, што это будзе за крызісны момант, але менавіта для таго, каб успрымаць гэты час як перадышку, да, там ёсць пагроза, не лайкаце, абыдземся мы без ваших лайкаў, там узнутры Беларусі, калі за гэты лайк вас могуць пасадзіць, так, але будьце з намі, мы таксама хочам, шукаем контакту з вами быць, тым, хто ўнутры Беларусі, вось, ну і чакаць эту перадышку, гартаваць сілы, ну, тактычна на фронте мы зрабілі моцны рывок у 20-м годзе, моцны адчувальны рывок, да якога, дарэчы, абсалютна не была падрыхтаваная Расія, не маральна, а ніяк. Ну, яны не былі падрыхтаваныя, што Кіеў не за 4 дні будзе, так? Але вось тут падобная гісторыя. Я думаю, што акурат таму была такая дваічная рэакцыя, так, неадназначная на пачатку гэтых падзей з боку Крамля, таму што яны проста былі в шоку татальным, не ведалі, што, аказваецца, тут партызаны могуць раптам все падняць пад чырвона-белы сцяг, так? Як бы мне там тэлефануюць мои аднакласнікі, кажуць, слухай, можа, у цябе ёсць, кажу, у нас в магазине в
Гродно всю тканину распродали. Нельга нельзя купить белую ці чырвонай, так? Мне просіліся. І таму так, згубіў, на чым мы былі. Згубіў, добра, мы пераскочым на іншае. Усё ж таки, вот ты узгадаў вось гэтыя пошукі бел-чырвона-белых колераў, з якімі выйсці на вуліцу ў 20-м годзе. Але наколькі ўсё ж таки, разумеючы стан вось гэтай, ну, можа быць, вельмі слабой самаідэнтычнасці, ідэнтыфікацыі, то ўсё ж таки, да, людзі падняліся, людзі ўзялі ў рукі бел-чырвоныя-белыя сцягі, але колькі тут было нацыянальнага ў гэтым, колькі, ці гэта просто пратэст, знак пратэста, не больш за тое. Гэта, ну, але это ж былі людзі з усмешкамі, воодушевленыя, мірныя, так, і менавіта гэта было адкрыццё, і таму это была эйфарыя, звязана не з пратэстам, а эйфарыя, звязаная з тым, што многія беларусы думалі, што ну ніколі нічога падобнага немагчыма ў Беларусі, каб народ пачуў сябе нечым адзіным. Я думаю, што акурат ад гэтага і была такая эйфарыя, што все раптам все думалі, што яны меншасць, яны аказаліся вялікай большасцю, так? Слухай, я разумею, гэта ўсё разумею. Просто вот мне цікава, вот стаяць 3 чалавекі под бел-чырвона-белымі сцягамі, у кожнага бел-чырвона-белы сцяг у руках, і адзін кажа, я супраць Лукашэнкі, но я за Путіна і за Россию. Другі кажа, я супраць Лукашэнкі, я за незалежную Беларусь, но не подходите ко мне со своим беларускім языком. Трэці кажа, я за нацыянальную дзяржаву, я за Беларусь, я супраць Лукашэнкі, супраць России. І вот яны стаяць, вот яны ўсе разам у эйфарыі. А далей што? То я працягну сваю метафору, которую пачаў, што вот это сонейка свеціцца, беларусы вот ходзяць, так, і натоўпы ж вялікія, і нават калі мы бачым там вот у натоўпе нейкім знаходзімся, над намі нейкі экран ці штосьці, побач чалавек нейкі стаіць, побач яшчэ, так, мы край можам бачыць этого сонца, мы можам бачыць толькі кавалак гэтай нацыянальнай ідэі, і таму все беларусы унутры краіны маюць розную перспектыву на нацыянальную ідэю, але яны все глядзяць в один бок, як аказалася, і все там штосьці сваё бачылі вот в этом адным шаре. Просто яны з розных перспектываў, камусьці замінала, хтосьці ў школе кепска вучыўся, хтосьці яшчэ штосьці, да? Але ось бел-чырвона-белы сцяг, як аказалася, для беларусаў ёсць вот этой нацыянальнай, вось ёсць тым частка нацыянальнай ідэі, якую все побачылі, якіх побачылі бальшыня. Зразумееш? У Татарстана ёсць і свой сцяг, і свая мова, але вот как-то вот сваёй дзяржаўнасці няма. Так, але былі героі падчас пратэстаў, якія это все здзяйснялі пад бел-чырвона-белым сцягам. Былі гераічныя ўчынкі, которые здзяйсняліся пад бел-чырвона-белым сцягам. І з гэтых гераічных ўчынкаў, з гэтых гісторыяў просто весь свет там кайфаваў тады ў 20-м годзе, калі ты памятаеш, што нават украінцы там змагары наш этот самы суседні народ, яны былі ў захапленні ад таго, якім чынам беларусы здзяйснялі розныя ўчынкі у тым ліку пад бел-чырвона-белым сцягам. І плюс гэта, конечно, была вот альтэрнатыва этому чырвона-зялёнаму, ну і сам сабе сцяг бел-чырвона-белы, ён просто эстэтычна лепш аб'ектыўна, так. Вось. І тое, што яны все маюць розныя погляды, хто там за таго, хто за таго, так, гэта будзе заўсёды. Гэта будзе заўсёды. У нас заўсёды будзе частка грамадства больш прарасейская, частка больш празаходняя, там частка больш праукраінская. У нас это будзе, вот я лічу, нам это нікуды ад гэтага не падзецца, і таму нам трэба умець жыць і разруліваць такія магчымыя канфлікты, так? Але мы умеем гэта рабіць. Ну, той досвед, который у нас быў, так, ён вельмі кароткі, ён можа вельмі малы, так, але там звязаны там з тым парламентам, так, Верховного Совета. Але вось атрымалася тады все прыняць гэтыя дакументы. Вот, тэст тады, так, дзяржава дала рады, народ даў рады, хаця здавалася б, ну, тады так, Дубавец пісаў, ён ведаў у той час, калі там Пазняк і там яшчэ там 10% тых спартанцаў іншых, да, БНФ у тым прасавецкім Верховным Савеце, там пару чалавек у Менску ён ведаў, хто у твар ведаў, хто па-беларуску размаўляе, так, але і нават у той сітуацыі далі рады,
хутка да там под рознымі там матывамі, але далі рады хутка аформіць дзяржаву, аформіць сімвалы, аформіць межы, грошы, так, свае войска, то бок базавыя рэчы далі рады зрабіць пасля таксама непростага траўматычнага перыяду, звязанага з Савецкім Саюзам, так. І таму в этом плане, што я думаю, што калі трэба будзе, бакі, ну, як бы змогуць дамовіцца. Я дагэтуль думаю, што мы дамовімся, што ў нас ёсць каласальныя, ну, вялікія шансы, нармальныя шансы дамовіцца. Мы дакладна, калі казаць пра палітычны крызіс Беларусі, яго беларускую праблематыку, да, мы это дакладна не гісторыя як паміж Расіяй і Украінай, да, умоўна кажучы, ці паміж жыхарамі там усходніх там раёнаў Украіны і там цэнтральных заходніх. У нас больш маналітнае грамадства, і таму вось, да, пра што я казаў, больш маналітнае, магчыма, так, простое, што просто мы бачым рызыкі аднолькавыя, так, для нас, і гэта нас таксама штурхае так і больш інтэнсіўна дамаўляцца, і таму я ўпэўнены, што мы дамовімся, і я ўпэўнены, што цяпер нават і те, которые там недалёка ад Лукашенко, там некія там урадоўцы ці міністры, ці там ведаю, там в этой сістэме працуюць, многія таксама пра это думаюць і дадуць рады дамовіцца. І такія сцэнары, я ведаю, што таксама узважваюцца ўвесь час на розных пляцоўках, так. Іншая справа, што да, вот цяпер гэта аб'ектыўны чыннік раз'ятранага агрэсіўнага медведзя, так, который вот стаіць перад табой, так. Ну і што ты будзеш рабіць? Ты калі пачнеш уцякаць, горш будзе дагоніць, разарве. Ну вот просто прыкінуцца мёртвым ці усміхацца і паступова выходзіць, да, ну цяпер уже немагчыма, да, але вось такія рэаліі. Зліцца з мясцовасцю. Я пра вычытаў такі цікавы тэрмін, как бы так сказать, інтуітыўная ідэнтычнасць, ці мерцаючая ідэнтычнасць. Это вот калі вот ты кажаш, узнікне пры патрэбе дамовіцца, так. Пры патрэбе, пры магчымасці, пры вот спрыяльных умовах раз наша ідэнтычнасць как бы засвяцілася ярчэй, пры неспрыяльных умовах. Ну, і мы шмат пра што дамовіліся. Мы, па-першае, мы ў 20-м шмат пра што дамовіліся пра Ціхановскую, тое, што это она будзе адзін лідар. Весь народ дамовіўся пра это. Так, там бальшыня. Конечно, там хто там за Ціхановскую, хто там за Бабарыку, хто за Статкевіча хацеў, да, але все зразумелі, што вот, і это быў кансенсус такі лёгка дамаўляльны, так. І мы шмат дамовіліся пасля ў дыяспоры, і цяпер працягваем дамаўляцца. Так, канешне, будуць увесь час шкваркі, сваркі, са шкваркамі, так, і скандалы, канешне, гэта натуральныя бягучыя працэсы, так, любога працэса, так, але мы даем рады дагэтуль дамаўляцца і стварылі, ну, унікальна ў сусветнай гісторыі структуры і сітуацыю, калі мы маем такі сур'ёзны ўплыў, можа, не на саму сітуацыю ў Беларусі, але мы бачым, як дзейная ўлада Александр Лукашенко просто жыве. А такое адчуванне, што вот раніцай увечары просто чытае там тэлеграм Еўрарадыё, да, там умоўна кажучы, таму што рэагуе ўвесь час на дзеянні сваіх апанентаў, да, там Святланы Ціхановскай, там і гэтак далей. Нават гэты тыдзень роднай мовы ганебны, які яны згадзілі на фоне масавых затрыманняў, магчыма, это нават было такое медыйнае прыкрыццё, да, для гэтага. Вось, я думаю, што нават гэты тыдзень роднай мовы, што там Рыжанкоў ездзіў і там это і МНС, там все перайшлі на эту мову, это таксама яны глядзелі на то, як дыяспара, так, каб, ну, яны глядзяць на нас, умоўна кажучы, мы з'яўляемся такім адпраўным да іх пунктам, глядзець на нас, параўноўваюць, вось, і каб не адставаць, бо яны у іх менш досведу і менш разумення таго, як працаваць, умоўна кажучы, з грамадствам 21 стагоддзя. У нас, канешне, лепш, таму што мы і ёсць грамадства 21 стагоддзя, яны грамадства папярэдняга стагоддзя. Як ты лічыш, все ж таки мы разумеем ужо, што вось гэтая сітуацыя з нашым вымушаным выездам з краіны і немагчымасцю туды нават прыязджаць, а не тое, што вярнуцца, гэта не на паўгады, не на год, як мы спадзяваліся ад пачатку, што гэта надоўга. Колькі яшчэ наперадзе, невядома. І ў гэтай сітуацыі мы здолеем вось гэта ўсё, вось гэтую нашу беларусаарыентаванасць, цэнтрычнасць, яшчэ як хоч ідэнтычнасць захаваць, бо ўсё ж таки чым далей, тым больше людзі інтэгруюцца, тым больше людзі сацыялізуюцца, тым больше яны разумеюць, што мне тут на гэтым месцы яшчэ невядома колькі жыць, мне трэба прымаць гэтыя культурніцкі асяродак, а не думаць там пра, асабліва тым, хто і раней не асабліва быў у гэтай беларускай тэме, зараз да яе звяртацца, навошта?
Ну гэта таксама вось я думаю что это і падыходзіць под эту тактычны перапынак бо і до 20-го года многія ж так жылі ім не трэба было нічога гэтага да і нават до 14-го года да вот этого моцнага да, чынніка вайны ва ўкраіне таксама многія так жылі і нічога не трэба было грамадству ну таму як бы грамадства себе натуральным чынам і дапасоўваюцца так да сітуацыі у якой апынулася тут пытанне інстытуцыі так пытанне ці інтэлектуальна мы вось зможам падтрымліваць гэты агмень доўгі час так калі паглядзець там на прыклады Чэхіі Польшчы ну вось неяк давалі рады атрымлівалася так і але мы звяртаемся до гэтага моманта что можа быть у нас свой шлях на гэтым шляху нацыя будаўніцтва і можа яно і не трэба ж таки 21 стагоддзе касмічныя караблі вон Маска ўжо на Марс збіраюцца ляцець а мы тут будем хавацца за нейкімі цаглінамі мова культура гісторыя традыцыі слухай ну вось калі я пачаў пра першую працу сваю на замежныя медыа так которая вяшчала за мяжы но это было дарэчы ЕРБ 2008 год але я уже пасля хутка з'явілася ў Менску таму это не ўлік але вось Белсат я табе скажу это быў 2009 няхай год ну і параўнаць 2000 вот у 2009 годзе я бы са скрухай напэўна так вот задумаўся ў голасе і сказаў что ну так але там так мы там будем патрошки там як бы аддаляцца ад Беларусі патрошки тут сваё гетта ствараць так закісаць у ім но але прынамсі вот наша будзе місія вось захоўваць гэтую памяць так памяць захоўваць памяць напэўна вот это былі і яшчэ былі такія часы але цяпер вось як і вот вяртаючыся то што казаў што як нас глядзяць медыа так што мы усцяж актуальныя для многіх беларусаў гэта азначае што вось і прайшло здавалася 5 год да? Раней 5 год это уже такое сур'ёзны тэрмін быў для эміграцыі але як бачым прынамсі тыя вот інстытуцыі арганізацыі журналісты которые працуюць ну і не адаптуюцца да мясцовага жыцця а именно працуюць з Беларусю для Беларусі то для мяне это вось цяпер стала таким адкрыццём что гэта магчыма а з развіццём і тэхналогій і всего і а яно ж толькі паляпшаецца і паскараецца так гэты тэхналагічны чыннік і таму я думаю что это ўжо просто я думаю Лукашенко так вот ўжо ўспрымае з ягонага боку это уже барацьба супраць нас умоўна кажучы так барацьба супраць млыноў ветравых тому что я бы не сказаў что за эти 5 год наш сігнал аслаб я такога я бы нават сказаў что узмацніўся да ну прынамсі вот я за сваю редакцыю умоўна кажучы могу казаць і для мне гэта таксама адкрыццё змейцер але ці я баюся вось таго что стану эмігрантам так я найбольш этого баюся я ад пачатку я калі прыехаў працаваць на Белсат у 2008 годзе я адразу усім сказаў що я тут в камандзіроўцы вот я в камандзіроўцы навучыцца тут у заходнікаў тэлевізіі і вяртаюся і пры першай жа магчымасці я это зрабіў у 2009 годзе мы там першыя рэпартажы для Белсата менавіта былі мае з Беларусі там цалкам зробленыя змантаваныя у 2010 годзе это быў зноў разгон плошчы і всего нас там разбомбілі я вернуўся ў Варшаву але толькі на пару год калі ўжо вот у 2014 з канцамі прыехаць у Беларусь і вось ну і але тады я уже прыязджаў я разумеў что это магчыма будзе нейкі толькі перыяд і таму за гэты перыяд трэба максімальна шмат зрабіць дзяцей перадусім каб дзеці нарадзіліся ў Беларусі і паспелі хаця бы лізнуць так як бы культуры зямлі гэтай вось ну і максімальна для справы да уласна для таго каб як бы Беларусь все-таки наперад цывілізацыйна нейкі прарыў народ да здзейсніў вось і таму і былі такія страхі і я про это увесь час думаю ну часто про гэта думаю і тут з'яўляецца бачу недавно там артыкул да эміграцыя гэта як рэпетыцыя смерці так вось ну пакуль што вот 5 год прашло а это такі немалы тэрмін так і па нашых па іншых там выміральных часах і я бы не сказаў што адбылася нейкая
заўважная карозія, скажем так, ці заўважнае аддаленне нас ад Беларусі. Оно вот як было, ну, яно такое стабільнае, мне застаецца, аддаленне застаецца, але тое, што мы можам сігнал нас узмацняць, мы таксама гэта бачым, ну, і бо выходзяць новыя людзі, так, з турмаў. Кожны чалавек — это гісторыя, это герой, так, это вось нам не пачаты край, правильно, і табе, каб тут запрашаць таксама у студыю, каб гэта все пераварваць, так, і той 20-й год, і нашу сённяшнюю рэчаіснасць, і вось нават праз гэтай дэпартацыі лукашэнкаўскія, як бы ён такім чынам нас і звязвае ў вялікай ступені, так, і таму тут для Лукашэнкі няма в гэтым плане, канешне, добрых рашэнняў в плане нашага ўплыву. Ці пакідаць іх там у Беларусі, ну, яны там будуць маўчаць, вось, але яны там будуць. Ці выпускаць іх сюды да нас, яны будуць шмат гаварыць. І гэта будзе далятаць і даходзіць да людзей унутры Беларусі. Таму пакуль што тьфу, вось у нас добрая дынаміка. Да, калі не памыляюся, гэта філасофскае эсэ Владимира Мацкевіча, как бы рэпетыцыя эміграцыі к рэпетыцыі смерці, але выснову ён робіць такую: але паміраць мы не спяшаемся, таму будзем працаваць на нашу Беларусь і дзе б мы не знаходзіліся. Слухай, давай паціху, набліжаючыся да завяршэння, ўсё ж такі, слухай, ну вот мы мяняемся, як бы там ни было. І як ты лічыш, ці не мы прыйдзем у выніку да такога стану, што вот наше падзеленае грамадства, тыя умоўна, хто зараз знаходіцца за мяжой, і тыя, хто знаходіцца ў Беларусі, пад ціскам розных абставін, у якіх мы і рэалій, у якіх мы знаходзімся, яны змяняюцца по-рознаму. Тут мы маем магчымасць свабодна развіваць нашу і прасоўваць нашу беларускую тэму. Там усё больш і больш, з аднаго боку, дзесьці там у падполлі і беларуская тэма існуе і развіваецца, але звонку ціск ідзе гэта рускага міру, які масава атакуе людзей. Ці не станецца так, што мы у пэўны момант, калі магчымасць такая з'явіцца, і мы вот сустрэнемся на заходнім будзе, на памежным пераходзе, і как бы там вось прывітанне, беларусы, мы вам тут, і мы такія тут з Залеўскім тут наперадзе, вот нацыянальную ідэю якую сфармулявалі, там ззаду Лябедька, я вам якую канстытуцыю напісаў, там Лявон Вольскі, а паглядзіце вось новы альбом, там эмігранты вяртання, там ці яшчэ хто-небудзь, а беларусы такія стаяць там. У нас тут свайго і праектаў канстытуцый, і фармулёўшчыкаў розных, і музыкі у нас вон там свае ўжо выраслі. Так што знаеце, што вот дзе фармулявалі і пісалі, шмальцуйце туды, і там з гэтым што хочаце, то і рабіць, а мы тут самі. Ну, тут ёсць, я бачу так, две такіх плоскасці. Калі пра такую палітычную высокую плоскасць мы кажам, все-таки цяпер ёсць два лагера, няма трох лагераў. Так, на дадзены момант мы нават, ну, ёсць лагер дэмакратычных сілаў і прыхільнікаў дэмакратыі і незалежнасці Беларусі, ёсць лагер прыхільнікаў Александра Лукашенка і ягонай улады. І пакуль, ну, і сяброўства шчыльнага з Расіяй, да, бо як бы это прычэпам гэты лагер да Лукашэнкі прымыкае, таму што Лукашенка цяпер прасоўвае іх інтарэсы. І іншых няма. Вось і пакуль іншых няма, і пакуль Ціхановскай удаецца быць заўважнай асобай, пакуль у нас дагэтуль ёсць вялікі патэнцыял у лідарстве, да, дэмакратычных сілаў за мяжой. На палітычным узроўні, мне здаецца, пакуль, ну, прынамсі, пра такія перасцярогі рана думаць, што вось там палітычная эліта можа быць паралельна нейкая вырошчвацца у Беларусі. Ну, як аказалася, бачыш, это можа быць вельмі мала людзей, каб здзейсніць тое, што здзейсніў БНФ у 90-м. Так, 10%, так, колькі, 23, по-моему, чалавека іх было, ці 20, каля 2 десяткаў, там, з 200 з нечым, так, дэпутатаў Верховного Совета, которые здзейснілі вось гэты акт. Таму, а такіх людзей шмат яшчэ ў Беларусі. Да, іх вылічваюць, так, мы это таксама ведаем. І на іх таксама ціснуць, яны на лоўку, хто на кантролі і гэтак далей. Але яно ёсць, і
іншых лагераў у нас няма, у нас есть вось гэты лагер і ёсць вось гэты лагер, просто што вось гэты лагер вялікай ступені публічную палітыку толькі вядзе за мяжой, ну і фізічна знаходзіцца за мяжой. Я зараз больш не пра палітычнае вось гэта, а пра тое, што вот две часткі грамадства вот здолеем мы вот так. Да, а пра бытавы гэта будзе балюча, але мы здолеем, вось калі коротка. А калі канкрэтна як это можа выглядаць, гэта вот я думаю, што будзе падобна выглядаць як з вызваленымі нашымі вязнямі кшталту Віктора Бабарыкі, Марыі Калеснікавай, Сергея Ціхановскага, то бок былі пэўныя уяўленні пра гэтых людзей з боку грамадства, чаканні. Вось, а пасля доўгага працяглага перыяду іх з'яўлення гэтыя чаканні і уяўленні былі як бы развеяны, так, расчараванне можа. То бок мы такія Марыямі Калеснікавымі урываемся ў Беларусі, пачынаем расказваць, а вось як тут прыгожа, якія ідэі, а нам кажуць, що вы нам тут вот это вот все, у нас тут вот русский мир, мы тут вот как бы... Это будзе прыціранне, так як вось цяпер это калі вось у нас міні такі, да, кейс, это ж будзе ўжо на нацыянальным узроўні. Ну бок, як яно будзе, мы не ведаем, так, але я бы это бачыў бы так, это падобна, так. Плюс, свядомасць мець таго, што не все, далёка не все паедуць і будуць у Беларусь, вернуцца ў Беларусь, і будуць, тым больш яшчэ будуць хацець нейкія свае рэалізаваць амбіцыі, менавіта звязана, як я тут з медалямі еду ад аб'яднанага пераходнага кабінета, павінен без білета ў метро праходзіць, так, але... Што за пабрыкушкі тут? Это будуць складаныя прыціркі, але дамовімся, і маштабы, яны все ж такі ж не такія вялікія, бачыш, мы нават не здолелі так насамрэч як след і перасварыцца ў межах гэтых дэмакратычных сілаў, там вот за это 5 год такіх нейкіх жорсткіх абразаў там ці штосьці яшчэ не было, все неяк это інтэлігентна і спрабавалася вырульвацца, думаю, што і тут так будзе. Добра, скажи мне, кай ласка, коротка такі бліц, ўсё ж такі мы як нацыя сфармаваліся ці не? Не, мы калі паставім, навучымся, нам трэба упэўненасці ў сабе, нам як дзіцён, не то што дзіцёнку, любому чалавеку пасля траўмы, шматлікіх траўмаў, нам трэба упэўненасць. Упэўненасць складаецца з перамогу, з кейсу перамогу, да, з прыкладаў перамогаў, з нашага досведу. Так, у нас іх ужо назбіралася трошкі, і мы іх не разгубілі за 20-й год. Але кропка 20-го года не пастаўлена, па-першае, па-другое, мы яшчэ, як ведаеш, чалавек упэўненасць набраў, упэўнены ў сабе сучасным, то нам трэба умець свае межы ставіць, так, як і кожнаму чалавеку даводзіцца свае межы ўвесь час ставіць, каб неяк у балансе жыць, так, з грамадствам, з іншымі людзьмі, так і нам. І гэта, конечно, расійская мяжа і адносіны з Расіяй. Это вось кропка ў нашай нацыі творчым нейкім такім працэсе. Я буду для сябе лічыць, што это ўсё ўжо здарылася. Гэта калі мы ясна адкажам для сябе нейкі кансэнсус зробім, зразумеем, якім чынам мы будзем стасавацца бліжэйшыя там 10годдзі з Расіяй, якой это будзе мяжа. І вось, дарэчы, мяжа з Расіяй, яна мусіць быць, і роў на этой мяжы павінен быць, а ў гэты роў каго запускаць будзе? Каго запускаем? Дакладна павінна. Да, каго запускаем? Таўсталобікаў. Що ж такі? Я бы хацеў, каб не было патрэбы у алігаторах. Можа быць, па першым часе і не зашкодзіла. Да. Тут, да, будзем глядзець. Новая Беларусь, Беларусь тваёй мары, гэта дзяржава з якім палітычным рэжымам? Гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, Вялікае княства літоўскае? На такое пытанне у мяне это ўсё залежна, ведаеш, адна справа, ты прыхільнік якой ідэі палітычных, так, як ты бачыш і ў ідэале там Беларусь там праз 10-30 год. Іншая справа, як ты бачыш, што на дадзеным этапе якая сістэма неабходная Беларусі, так. Я думаю, што, я думаю, доўга ў нас вялікі шлях перад намі, перад парламенцкай рэспублікай. Вось, але магчыма гэта тое, да чаго варта імкнуцца,
то бок ісці да гэтага, але дарога доўгая будзе. Калі казаць пра тое ж самае нацыятворчы там вот праект завершаны ці не, мы ў вялікай ступені нам патрэбны правадыры, і мы гэта бачым нават па сварках у дэмакратычных сілах, нават сярод дэмакратычнага электарата, так, патрэбныя правадыры, і вось правадыр, няма правадыра, як бы няма тады за каго і за што ўпірацца, да? І в гэтым плане у нас яшчэ як бы шмат не то што праца, а эвалюцыйных звычайных працэсаў, да? Нам патрэбныя правадыры пакуль што на дадзеным этапе, але яны у нас ёсць, да? Іншая справа, што яны у нас акурат вельмі дэмакратычныя правадыры, да? І тая ж Ціхановская, там і іншыя лідары, которым это, ну, а трэба трошечку такого аўтарытарнага бізуна, да? Не думаю. Я думаю, што ведаеш, як па знаёмым нават паглядзець, там хто развёўся, там жонка там одно была там шалёная такая расейка, вельмі інтэлігентная, кучу адукацыі, не даў рады, развёўся, то наступная будзе умоўная балтка з меншай адукацыяй, але тот самы радыкальна іншая, кантрасная. Так вот, я думаю, так як і цяпер пасля вось этого моцнага аўтарытарнай такой перыяда таталітарных з замашкамі на таталітарны, нам будзе хацецца кантраст іншы паспрабаваць, вось, і мы паспрабуем гэты іншы кантраст дэмакратычны. Пасля па законам логікі, да, механікі палітычнай будзе на паўкроку ад'езд зноўку. Вось, і это будзе наш такі ўжо баланс на бліжэйшыя гады. Але это калі зусім так тэарэтычна казаць. І я думаю, што ў 20-м годзе менавіта это і здарылася, таму што мы гатовыя былі там не за беларускую мову, не за беларускі сцяг, а проста мы гатовыя сталі да дэмакратыі, да таго, каб мы хацелі, каб пачулі наша меркаванне, да? Ну, многія выходзілі, каб пачулі яго меркаванне, яны падманутымі, так, аказаліся ў выніку гэтых выбараў. І я думаю, эту патрэбу по-любому трэба на першы час рэалізаваць беларусам, каб яны зразумелі, дзеля чаго это все было. А дзеля чаго это ўсё было? Ці сапраўды беларусам патрэбная вось у класічным разуменні свабода, это адказнасць за свае рашэнні, ну і ўсё, што вылікае. Ці беларусам трэба быў такі апгрэйджаны, больш такі абноўлены Лукашенко 2.0 такі вот, які б, можа быць, нават па-беларуску гаварыў, не казаў пра тое, што ковід трактарамі і гарэлкай там слазней лечыцца, а такі больш сучасны, але з аўтарытарнымі. Я вот з эмпірычнымі нейкімі сваімі асабістымі магу тут дзяліцца ўражаннямі ад, бо я ж як бы мало того, я калі у Беларусі працаваў, там людскія справы рэалізаваў, праехаў 80 раёнаў, да, працаваў всю краіну амаль, і пасля жыў на вёсцы, так, і, ну, мне здаецца, што беларусам трэба свой куток, просто свой кавалак зямлі, вот каб ён хаця бы свабодна мог пачувацца на ім, вось там яму патрэбная свабода. І вось это такі, вот это вот дакладна такая патрэба адчуваецца, і таму так ахвотна, што это быў бум на хутары, так, у гэтыя часы пацяпленняў, і там куча ж паўстала супольнасцяў, так, і на агул змяняўся нават цэлы ландшафт сацыяльнай Беларусі, так, таму што это не наш ландшафт, это колхозны, это колхозы, это што мы заезжаем, адна дарога, і гэтыя хаты стаяць вёска, а за вёскай будзе справа этот стан, так, для трактароў, там, мастерскія, там, і так далей, весавая. А з другого боку ферма. Ферма, а праз дарогу школа, а супраць школы сельсавет. Вось, это... Мы дагэтуль як бы не зразумелі, хто мы, як мы выглядаем, што мы, як мы жывем, так? А я пабачыў вось эту тэндэнцыю, што людзі захацелі быць гаспадаром на сваёй зямлі, да, мець свабоду. І вось гэта, я думаю, першаснае такое адчуванне. І я думаю, нават у вялікай ступені это першаснае такое разуменне дэмакратыі ў людзей. Што гэта такое? Тое, што мне там ніхто нічого не прыйдзе, не это скажа, все, я тут гаспадар. І так, і каб прыслухоўвацца. А ўжо наколькі яно будзе ліберальнае, яно можа быць і ведаеш, і не супер там дэмакратычная адкрытая сістэма, не супер ліберальная, так, але вось каб людзі змаглі выбраць, дзе яны хочуць жыць, як яны хочуць жыць, і што это іх зямля, я думаю, это вот першы крок, які дасць адразу людзям такое разуменне, все, вот это іншае. І мы толькі тады зразумеем, якая мы ёсць насамрэч краіна, да, які мы ёсць насамрэч народ. І вось тады нам будзе вельмі з табой файна сустрэцца і паразмаўляць ужо пра тое, якія мы беларусы, якая ў нас нацыянальная ідэя. Ну, тады мы таксама, спадзяюся, абавязкова
абавязкова яшчэ раз кажу, ну что, так якая у нас нацыянальная ідэя, але для гэтага мы павінны пачуць сённяшнюю нацыянальную ідэю ад Алеся Залеўскага. Яна гучыць як? Захоўваць веру у тое, што мы яшчэ будзем мець шанец праявіць сябе. Захоўвайце веру у шанец праявіць сябе. Вось такая нацыянальная ідэя ад нашага гостя Алеся Залеўскага. Гэтага пытання і што тут так давядзецца в адзін Але бачыш, экспромт наша ўсё. Гэта інтуітыўная такая... цікавей. Да. Як это таксама это мерцающая ідэнтычнасць, яшчэ пачытаў інтуітыўны нацыяналізм, так что інтуітыўная нацыянальная ідэя была. Так что дзякую вялікім, Алесь. Вось гэтая наша першая кніга нацыянальнай ідэі, такая кніга с развагамі у стылі пошукаў ружовага поні ў сферычным вакууме. Табе у якасці падзякі за ўдзел у нашай праграме. Дзякую вялікім, Алесь Залеўскі, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся і захоўвайце веру. До сустрэчы, жыве Беларусь.